Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Выбачаемся за невялічкую тэхнічную лагістычную затрымку. Тым не менш, все ж таки да нашай студыі дайшоў першы дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Прывітанне, Франак. Прывітанне, вітаю. Франак, мы ўжо трэці дзень абмяркоўваем у нашай студыі візіт Святланы Ціханаўскай ва Ўкраіну, у Кіеў. Таму, можа быць, пакуль яшчэ і не фінальную кропку ў гэтым абмеркаванні, але цікава ўсё ж таки твае ўражанні і твае падсумаванні і высновы. Што б ты, якія б вынікі падвёў? Ну, я думаю, что только все пачынаецца, тут фінальную кропку рано рабіць. Цяпер трэба просто падсумаваць усе дамоўленасці, якія ёсць. У нас будзе запуск координацыйнай групы, не межведомаснай, як дамовіліся, а координацыйнай паміж украінскім бокам і беларускім па вырашэнні легалізацыйных пытанняў беларусаў. Гэта і атрыманне посведак відаў на жыхарства, і легалізацыйныя рэчы, і доступ да банкаўскіх рахункаў, альбо такія праблемы, што беларусы не могуць, даследчыкі, атрымаць доступ да архіваў, каб працаваць з даследаваннямі там па сваёй працы акадэмічнай. Другі напрамак — это праца з спецпасланнікам, якого правильно называць пасол па асаблівых даручэннях Ярослав Чарнагор, і мы пастараемся там дыпламатычна-палітычны трэк як бы закрываць разам з ім, каб ва ўкраіне было разуменне, што ёсць Беларусь, якія стратэгічныя і тактычныя крокі мы можам зрабіць разам. У нас ёсць місія цяпер, гэта і фізічная пляцоўка, мы спадзяемся атрымаем і афіцыйны статус, будзем імкнуцца атрымаць нейкую акрэдытацыю для гэтай місіі, каб яна магла супрацоўнічаць з арганізацыямі украінскімі, недзяржаўнымі і дыпламатычнымі місіямі іншых краін, якія працуюць у Киеве. Ёсць дамоўленасці пра нейкія супольныя праекты кампаніі, якія мы абмяркоўвалі з міністрам Сібігам і з прэзідэнтам Зеленскім у падтрымку беларускага студэнцтва, каб зняць абмежаванні на паступленні для даследчыкаў, навукоўцаў, выкладчыкаў, кампаніі супрацьдзеяння рускаму міру, ну, ўсё, што ўмацоўвае ідэнтычнасць беларускую, украінскую і сувязі аднаўляе паміж беларусамі і украінцамі. Яны у Кіеве вельмі вялікую увагу і вялікія поспехі прадпрымаюць у гэтым напрамку, і мы можам тут шмат чаго дабіцца. Ну і гэта вынікаў насамрэч шмат, усе не пералічыш. Зараз трэба зрабіць фоллоуапы, стварыць такія працоўныя групы, якія будуць па кожным трэку працаваць. Таму мы заклікаем усе арганізацыі, ініцыятывы тых, хто зацікаўлены ў гэтай супрацы, звяртацца. Вось, бо гэта вялікая новая прастора, дзе мы не працавалі сістэмна, і зараз трэба гэтай працай заняцца. Франак, вот я слухаю сапраўды вельмі важныя тэмы, пачынаючы ад вырашэння праблемаў там з дакументамі, з легалізацыяй і працягваючы там навуковымі, даследчыцкімі, ўсімі астатнімі. У той жа час, вот я, да прыкладу, сёння пачытаў допіс ад Францкевіча, які напісаў, што вот пасля гэтага візіта там шмат валантэраў, беларусаў, якія займаліся ва ўкраіне валантэрствам, зараз губляюць усякую надзею, і следам за Святланай Ціханаўскай з'язджаюць з Украіны у Польшчу. Я напісаў, так, а ў чым прычына? Факты там нейкія, што можна? Вот і там пачалі расказваць пра тое, што ніякай падтрымкі ад дымсілаў валанцёрам, не тое, што там матэрыяльнай, а там інфармацыйнай, там нейкай дакументах і ўсяго астатняга не было. Тэма валанцёрства нейкім чынам была закранутая? Не, вот як ты ўвогуле ставішся да вот такіх абвінавачванняў і словаў пра тое, што ніякай увагі і падтрымкі валанцёрства не было, прычым на працягу усяго часу, там пачынаючы з 22-го года? Ну, камунікацыя была, і кантакты з Францкевічам ёсць. Колькі мы з ім размаўляем па тэлефоне. Я не люблю гэта панікёрства і драматызаванне. Там, дзе трэба змабілізавацца, супрацоўнічаць, выкарыстоўваць магчымасці, трэба не разводзіць тут паніку, што ўсё прапала, ўсё без нас, пішы прапала. А тут трэба рабіць. Зараз для Францкевіча якраз ідэальны момант, як і для іншых суполак і ініцыятываў, каб усе тыя беларускія справы, якія нарабілі дагэтуль, яны маштабаваліся. Зараз ёсць жаданне з боку украінскай улады больш фокусавацца на беларускай тэматыцы, больш дапамагаць беларусам, і гэта можа палепшыць усім нам і усім беларусам ва ўкраіне умовы знаходжання, магчымасці новыя адкрые. Не будзе банаў штучных, якія існавалі пасля 22-го года, таму што кожны робіць сваю справу. Нехта займаецца валанцёрствам, нехта займаецца культурніцкімі ініцыятывамі. У нас у музеі была цырымонія, былі пісьменнікі, перакладчыкі, якія не пераставалі выдавацца ці перакладаць літаратуру украінскую на беларускую, беларускую на украінскую.
То бок працы і так шмат рабілася, але зараз з'явіцца магчымасць рабіць яе лепш на высокім узроўні, падсвечваць яе, паляпшаць адносіны паміж украінцамі і беларусамі і паляпшаць імідж беларусаў у вачах украінцаў, таму што пасля 22 года яны ўсе сышлі на вялікі мінус. А зараз мы вярнулі гэта на плюс, і зараз не плюс на нуль, а зараз трэба пайсці ў плюс. І тут удзел кожнага і добраахвотнікаў, і валанцёраў, і культурнікаў, і даследчыкаў, ён будзе патрэбны. Хтосьці казаў про тое, што ну вось зараз Украіна распачала такую сваю вялікую гульню, геапалітычную гульню і ў нашым рэгіёне і не толькі, і дымсіламі, офісам Ціханаўскай канкрэтна скарыстаўся Кіеў у гэтай сваёй гульні. Ці ёсць у цябе такія перасцярогі, што вамі скарысталіся, намі з всімі, можа быць, скарыстаюцца, і, можа быць, дрэнна гэта ці не? Ну, цяжка сказаць, што маецца на ўвазе скарысталіся. Тут у нас супадаюць інтарэсы. У нас ёсць інтарэс вярнуцца дадому ва ўсіх, хто ў выгнанні. У беларусаў унутры краіны ёсць жаданне дыхнуць свабодай унутры, каб не было гэтай дыктатуры, каб Беларусь нарэшце вярнулася да нармальных умоваў жыцця да Лукашэнкі. Гэта магчыма праз транзіт улады, это магчыма праз дэмакратычныя змены. Не проста часовую адлігу на пару месяцаў, калі будуць менш біць, ці менш арыштоўваць, а калі, у прынцыпе, рэпрэсія ў палітвязняў не стане. І Украіна бачыць інтарэс у тым, каб у Беларусі адбыліся сістэмныя змены і вырваць Беларусь з лап Расіі. У нас такі інтарэс, у Украіны інтарэс. Чаму б тут не скарыстацца адно адным, каб гэтага інтарэсу дабіцца? І вельмі добра, што вот усе гэтыя гады дэмакратычныя сілы напрацоўвалі добрую рэпутацыю, імідж, інстытуты, якія зараз для Украіны выглядаюць партнёрамі. Таму што ў 22-23 годзе нас не бачылі за вайной. Вайна, яна ўсё стерла, усю памяць пра 20-й год і гераічнае змаганне беларусаў на плошчах. Зараз зноў з'явіўся той момант, калі беларускае грамадства, маючы суб'ектнасць і інстытуцыялізаванае, у тым ліку ў дэмакратычных сілах, у асобе дэмакратычных сілаў, яно можа быць партнёрам. А быць партнёрам для Украіны, насамрэч, это вялікі гонар. Я думаю, Украіна, якая атрымае абарону за ўсю Еўропу цяпер. Вожык Патрыёт піша: дагэтуль партнёры і частка дэмсілаў вельмі насцярожана ставіліся да добраахвотнікаў і мілітарнай тэмы. Ці не было засцярогаў наконт успрыняцця імі даволі шырокай увагі гэтай тэмы падчас візіту? Добраахвотнікі ўратавалі імідж Беларусі пасля 22 году, а многія добраахвотнікі ваявалі і да 22 году. У складзе атраду «Пагоня», потым тактычная група «Беларусь», якая трансфармавалася ў батальён Каліновска, потым полк Каліновска. І без добраахвотнікаў у нас бы у беларусаў проста не было, магчыма, гістарычнай магчымасці аднавіць сябе, аднавіць наш гонар, годнасць, імідж у вачах украінцаў. Таму добраахвотнікі ў першую чаргу, але таксама рэйкавыя партызаны, таксама колькі людзей сядзяць зараз у турмах за дапамогу Украіне інфармацыяй. Таму ушанаваць гэтых людзей, падкрэсліваць важнасць працягу барацьбы супраць Расіі, у тым ліку на лініі фронту, проста неабходна. Проста неабходна нам для захавання сваёй годнасці як нацыі, таму што потым наступныя пакаленні спытаюцца: а што вы, нашы бацькі, а што беларусы ў 2022-2026 годзе рабілі, каб спыніць Расію? І беларусы змогуць сказаць: у нас былі добраахвотнікі, у нас былі партызаны, у нас была барацьба, у нас была Ціханаўская. Вось таму гэта ўсё неабходна, у тым ліку, для гісторыі, бо гісторыя расставіць усё па сваіх месцах. Але пытанне, каб нашае месца, яно было не ў спісе пра скоску з Расіяй, а каб нас успрымалі як тых, хто дапамагаў Украіне ў гэтай вайне і дапамог ёй перамагчы. Было некалькі пытанняў з нагоды тых падарункаў і тых, можа быць, тым, што абмяняліся украінскі бок і беларускі бок. Калі казаць пра тое, што беларускі бок падарыў Зеленскаму, было пытанне: чаму Зеленскаму падарылі менавіта кнігу Філіпенкі, а не нейкага іншага аўтара з кнігай на беларускай пра беларусаў і Беларусь? Філіпенка сам падарыў кнігу. Мы ўсё роўна гэтыя падарункі перадавалі праз пратакол, а не ў рукі. І кніжка была на беларускай мове. Кніжка слон. А іншыя падарункі ад розных беларускіх майстроў і ініцыятываў, і вышыванка для прэзідэнта, і завушніца для ягонай жонкі, і майка футбольная ад беларускіх дзяцей і украінскіх дзяцей, якія зараз у выгнанні ці за мяжой знаходзяцца. Міністру Сібігу падарылі 2 мапы. Адна мапа — гэта рэпрадукцыя мапы Васіля
Астроска, сына Константина Астроскага з калекцыі радзівілаў, і другая таксама міні-версія гэтай мапы, там дзе упершыню згадваецца тапонім Украіна. І міністр Сібіга сказаў, што вот павесіць у сваім кабінеце гэтую мапу, то паглядзім, праверым. Вось і перадалі таксама спікеру Стафанчуку канфедратку, шапку, з якой паўстанцы Каліноўска змагаліся 63-64 год супраць расійскай імперыі, вот як сімвал супраціву рускаму міру. Такія сімвалічныя падарункі, якія ваюючай Украіне адпавядаюць, на наш погляд, якія падкрэсліваюць сувязь і паміж беларусамі і украінцамі, і падабенствы таксама наша культурна-гістарычныя. Ну, у кожную краіну, куды мы прыязджаем, мы шукаем такія сімвалічныя, важныя, прыгожыя візуальна рэчы, якія як бы запомняцца, будуць арыгінальныя і потым з'явяцца вот, например, у музеях дзяржаўных, там, міністэрскіх ці там прэзідэнцкіх. Вот это падарунак ад Беларусі. Зноў жа, гэта ўсё, мы ж зараз выступаем ад імя Беларусі, і нам трэба вот это імідж, што мы Беларусі не проста там, умоўна, лапці, там індрындушкі, так, у нас як бы вельмі шырокая культура і вялікая палітра сваіх гістарычных дасягненняў, таксама у форме падарункаў расказваць пра сваю гісторыю і свае здабыткі. Ось, дарэчы, гаворым ад імя беларусаў і Беларусі, і гэта менавіта шмат каго дратуе, калі паглядзець на рэакцыю ў сацыяльных сетках. Нават напярэдадні паездкі ў Кіеў, калі толькі з'явілася інфармацыя, што такая паездка будзе, было запушчаны у там сацыяльныя сеткі дакумент, збор подпісаў, што давайте Зеленскаму адправім ліст, што павінна быць шырокая група, хто хоча паехаць. Ну і правда, што паехалі Ціхановская, Латушка, Франак, Зазулінская, а чаму б не ўзяць вот больш шырокую? Загрузілі б два аўтобуса прадстаўнікоў розных ініцыятыў, структур, партый, гэтак далей, каб увесь спектр прадэманстраваць Зеленскаму і Украіне. Чаму не? Я до таго, што не падаецца, што как бы нават гэтая поездка как бы падзяляе, знайшла нейкую такую магчымасць для падзелу беларусаў яшчэ. Ну, беларусы сабе ў такой драматычнай сітуацыі, якой мы апынуліся, заўжды там будуць шукаць там ці вінаватага, ці знаходзіць тэмы, якія дзеляць. Это непазбежна, таму што людзі стомлены, людзі выгараўшыя, ёсць токсік такі натуральны, які за гэтыя гады напрацаваўся, але ўсё-таки павінна быць нейкая сістэма. І чаму гэтая сустрэча ў прынцыпе адбылася, і чаму у прынцыпе з дэмакратычнымі сіламі сустракаюцца, таму што ёсць сістэма, таму што ёсць інстытуты, ёсць палітычныя партыі, якія ўдзельнічаюць у выбарах, каардынацыйную раду, нейкія ўдзельнічаюць, нейкія не, ёсць свае плюсы і мінусы. Каардынацыйныя рады ёсць людзі, якія трапляюць у кабінет. У кабінеце таксама сабраныя самыя розныя прадстаўнікі. Ёсць людзі з грамадскага сектару, як Зазулінская, там ёсць Баркоўскі з акадэмічнага сектару, ёсць з добраахвотнікаў Север, якая Зазулінская працуе, ёсць Павел Латушка, які ввогуле з номенклатуры прыйшоў, ёсць Ціхановская ввогуле унікальная. Таму ну кабінет таксама это не адна там партыя, гэта кааліцыя вельмі розных людзей, прадстаўнікоў. І гэта таксама як і офіс, ён таксама фармаваўся. Таму увесь спектр хацелася прадставіць, але я думаю, што у нас будзе магчымасць. Зараз, калі адкрыліся дзверы украінскія, у нас будзе шмат мерапрыемстваў супольных, івентаў, сустрэч па розных напрамках, і ўсе змогуць правесці сустрэчу, данесці свае ідэі, расказаць пра свае прапановы. Але ўсё роўна як бы дзверы адкрыць кожны не можа. І вось нам пашанцавала беларусам, што у нас ёсць Ціхановская, якая гэтыя дзверы можа адкрыць. І гэтыя адкрытыя дзверы дапамогуць кожнаму. І ніхто ж нікога не баніць, не абмяжоўвае. Чым больш будзе магчымасцяў, чым больш будзе арганізацыя ініцыятыва ўдзельнічаць, тым лепш у гэтых кантактах. І не толькі ва ўкраіне, тычыцца любой працы. Мы ж так і з дыяспорай працуем. Здача Ціхановская гэта не вертыкальна там прыняць рашэнне за ўсіх там разабрацца, а дапамагчы там дыяспоры, як у Гішпаніі мы зрабілі. Мы открываем дзверы, пазначылі праблему і разам з дыяспорай выпрацавалі рашэнне, якое дапамагло прызнаваць пратэрмінаваныя пашпарты ў Гішпаніі. Вот это практычныя вынікі супрацы. Толькі там, дзе мы працуем разам, гэты вынік ёсць. Слухай, калі ўсё ж таки троху падводзіць і глядзець у будучыню, Зеленскі
выслухаўшы Ціхановскую, якая агучыла, якія праблемы ёсць у беларусаў, тых же самых добраахвотнікаў з дакументамі, там з легалізацыяй, там з банкаўскімі рахункамі, яшчэ ну табе лепей ведаць, што вы там агучвалі. І Зеленскі, наколькі вот я бачыў, чытаў, адразу там даваў указанні пэўным сваім чыноўнікам, памочнікам, што давайте вот возьмите на карандаш, вот давайте гэта пытанне вырашаць. Ці ёсць спадзевы, што сапраўды бліжэйшым часам гэтае пытанне будуць вырашаныя. Ўсё ж таки не такая сістэма, калі там прэзідэнт сказаў і ўсе пад казырокі пабеглі выконваць. Правільна, неправільна, мае сэнс, не мае сэнс, троху іншая сістэма. Дэмакратыя складаная, павольная, але найлепшая з усіх сістэмаў, якая ёсць. Безумоўна, даручэнне прэзідэнту запускае працэс. Ён стварае каналы, інструменты, якія з'яўляюцца. Гэта ў тым ліку гэтая група, гэта спецпрадстаўнік, спецпасланнік Чарнагора, які цяпер ёсць. Але нам усё роўна для вырашэння часткі праблем трэба будзе іх правесці праз Верхоўную Раду, і трэба будзе адвакатаваць, каб Верхоўная Рада падтрымала. У Верхоўнай Радзе у нас ёсць група за дэмакратычную Беларусь. Трэба, каб усе партыі, якія ўваходзяць у групу, таксама падтрымалі тое ці іншае. Там, дзе трэба легалізацыйныя пытанні, ці прызнанне пратэрмінаваных пашпартоў, ці пытанні добраахвотнікаў. Ёсць службы, напрыклад. Частка добраахвотнікаў ваююць у інтэрнацыянальным легіёне, які з'яўляецца часткай ГУРа. І тут трэба, каб была добрая воля таксама і галоўнага ўправлення розвідкі украінскай. Так, это вельмі складана. І таму тут трэба калектыўная праца, трэба цярпенне, трэба сістэмны падыход, класці на паперу прапановы па праграмах. Праграма там далучэння студэнтаў альбо стварэння там праграм для падтрымкі культурных ініцыятываў беларускіх, якія працуюць ва ўкраіне. Мы гэтыя прапановы прыносім і потым пачынаем працаваць з тымі ці іншымі ведомствамі, якія за гэта адказваюць. Гэта не будзе хутка. У дыктатуры ўсё прасцей. Ёсць адзін там Лукашенко фюрер, да яго прыйшоў там на запіс в адміністрацыю на прыём, ён там даў, галовы паатрываю, калі да заўтра не зробіць, яно так працуе. Але ў выніку дыктатура прыводзіць да таго, што мы маем Беларусь. Ва ўкраіне сістэма больш разгалінаваная, дэцэнтралізаваная, хаця вельмі моцная прэзідэнцкая ўлада, несумненна. І ну, таму гэта будзе не ўсё адразу, але галоўнае, што мы запусцім працэс. Добра, давай да іншых тэмаў. Я разумею, што пра візіт у Кіев мы маглі б размаўляць доўга, але ўжо шмат з кім абмяркоўвалі. Толькі што на гэтым месцы сядзеў Павел Латушка, дзе так, які таксама шмат цікавага расказаў. Я думаю, што пачытаем, а можа яшчэ і вернемся да гэтай тэмы. Давай да іншых. Давай праз пытанне, якое таксама іншай тэмы датычыцца. Як Франак лічыць, ці трэба расфармаваць каардынацыйную раду, каб яна была цікавай беларусам, бо выбары прадэманстравалі сумны вынік? Я ўжо тлумачу, што для гэтага выніку былі фактары падставы, так, што кепскі час, пік рэпрэсіяў і ну, цяжка было спадзявацца на лепшае. Ты не можаш мабілізаваць людзей на такое галасаванне, калі людзей саджаюць, нават сваякоў за ўдзел у акцыі на дзень волі масава, калі вядзецца такая кампанія супраць каардынацыйнай рады. Я думаю, што сам факт, што было столькі кандыдатаў і нават што 2000 чалавек набраліся смеласці, трэба гэтым людзям падзякаваць, што яны мужныя. Плюс у нас вельмі шмат людзей за апошнія гады, якія знаходзяцца ў Польшчы ў рэжыме чакання прытулку. І ў іх няма ні беларускага пашпарту, таму што яго здаеш, ні пашпарту замежніка, таму што не можаш яго атрымаць, пакуль дзе няма тут прытулку. А гэта вельмі вялікая колькасць людзей, якія маглі прагаласаваць каардынацыйную раду. Але гэта не ў парадку апраўдання. Тут, я думаю, сам факт захавання каардынацыйнай рады прагаласавала 7 тысяч, ці 2 тысячи, ці там 15 тысячаў. Ён нашмат важнейшы. Таму што калі будзе іншая сітуацыя і наступныя выбары, і будзе свабадней людзям дыхаць, не будзе такого пераследу, прагаласуе там у 10 разоў больш. Галоўнае, каб сам інстытут ён меў неперарыўнасць і меў пераемнасць. Мы пабачым, як гэтая каардынацыйная рада спрацуецца, там прыйшлі новыя людзі, магчыма, будуць новыя дыскусіі, дэбаты, спрэчкі, новыя прапановы. Яна можа быць нашмат жывейшая, чым папярэдняя. Безумоўна, не ўсе ўдзельнічалі. Трэба прыдумаць механізм, як далучыць тыя самыя партыі і грамадзянскую супольнасць, якая нейкім чынам выключаная аказалася за бортам вот этой палітычнай дыскусіі. Як уключыць вызваленых палітвязняў? Таксама пытанне. Віктара Бабарыку, Марыю Калеснікаву, тому што яны зараз не ў інстытутах, так, і ну, мы бачым, што ёсць рассінхрон там і ў пазіцыях нейкіх там і меседжах. Вось таму ну, пабачым, але я думаю, што сам факт, што тут адбылося, не сарвалі у рэшце рэшт, да, галасоў мала, але гэта ўжо добра. Это ўжо добра. Але гэта ж не паказчык, што гэта вось апошні з магікан, адзін актыў, які выжыў. Актыву то нашмат больш.
і людзі ў Беларусі маглі бы ўдзельнічаць больш актыўна, калі б не было гэтага тэрору. Але просто зараз такі час, які трэба прайсці. Так, можна было там доўга подводзіць, але спытаю коротко, там ёсць, назіраюцца працэсы у асобных еўрапейскіх краінах, якія хочуць, ну ці там скажуць, раздумваюць на тым, ці не прыйшоў час памяняць стратэгію адносна рэжыма Лукашэнкі. Можа быць, там па-іншаму сябе паводзіць, можа пайсці так, як пайшла адміністрацыя Трампа, такое вот дамаўляцца. Як вы ставіцеся да такіх настрояў у пэўнай часткі еўрапейскіх краінаў? Як вы лічыце, ці можна дамаўляцца з рэжымам? Ёсць палітыкі, якія даўно уже маюць справу з Лукашэнкам, з Беларусю, і яны выдатна ведаюць, чым любыя спробы там замірыць, залагодзіць Лукашэнку заканчваюцца. Яны займаюць больш жорсткую пазіцыю. Ёсць новыя палітыкі, такія па беларускай тэматыцы неафіты, якія зноў хочуць наступіць на граблі. І гэтым Лукашэнка паспяхова карыстаецца, спрабуючы тых, хто не меў ніколі з ім справу, спрабуючы іх уцягнуць у свае чары харызматычныя. Ён такі ўжо навучаны за 30 гадоў маніпулятар, які выдатна разыгрывае там розныя ролі там на розных сустрэчах. Але яму проста верыць нельга, таму што ўсе разы, калі это адбывалася, яно заканчвалася кепска. А зараз сітуацыя яшчэ і больш складаная, таму што ўзровень рэпрэсій у 10 разоў больш, чым это было падчас ранейшых такіх дыскусіяў на фоне вайны, якая абсалютна памяняла Еўропу. Таму я не думаю, што зараз нейкі перагляд стаўлення да Лукашэнкі магчыма, асабліва цяпер, калі яны разам з Пуцінам эскалююць ваенна-палітычную сітуацыю. І супраць Украіны, і супраць НАТО, і ядзерныя вучэнні праводзяць. Ёсць сапраўды галасы, плюс ёсць лябісты, ёсць карысныя ідыёты, якія падтрымліваюць такое, што ўсё трэба забыць, паняць і прасціць Лукашэнку, лепш так, чым ніяк, не трэба зліць дзеда. Такія заўжды будуць. Але пытанне, ці гэты падыход ён нам дапаможа, ці ён палепшыць, ці ён дээскалюе. Я ў гэтым сумнеюся. Мне здаецца, што вось падыход не зліць дзеда, ён наадварот эскалюе, таму што ён развязвае рукі. Няма стрымліваючага фактару. Калі рэжым ведае, што яму нічога не будзе за любы трэш, які ён робіць, ці ў ваенным пляне, ці ў рэпрэсіях, то ён проста атрымлівае асалоду і матывацыю рабіць гэта яшчэ больш. Таму не думаю, што сярод еўрапейцаў магчымы перагляд у бліжэйшы год сваёй пазіцыі, асабліва пакуль ідзе вайна. Але я не бачу перагляду ў Амерыцы асабліва, таму што Амерыка вельмі сфокусаваная на гуманітарным трэку. Так, ёсць галасы, якія кажуць, што трэба гандляваць з Лукашэнкам, але гэта ўсё роўна не з'яўляецца прыярытэтам для Злучаных Штатаў гандляваць з Беларусю. Няма такіх тавараў, якія Злучаныя Штаты могуць купіць не могуць купіць дзесьці яшчэ. Але размова не ідзе, ну ёсць, конечно, і такія галасы. У дадзеным выпадку, скажем, дыскусія, якая была вельмі гучная апошнімі днямі у сацыяльных сетках. Размова не ідзе про тое, што там забыць, прабачыць канчаткова, там перагарнуць старонку. Размова ідзе про тое, што трэба ўсё ж таки мяняць падходы ў тым сэнсе, што як-то цытую, не змагацца з Лукашэнкам, а змагацца за беларусаў, выцягваць іх з-за кратаў, рабіць усё дзеля гэтага. Вот гэта ўсё ж таки, чым шкодны, не шкодны такі падыход. Вось ці шкодзяць агульнай справе заявы Калеснікавай, як апошняе на глобсек, пытаецца наш глядач. Я думаю, што это штучны раскол, які спецыяльна закідваецца ў тым ліку рэжымам, каб раздзяліць, раскалоць дэмакратычную супольнасць, таму што змагацца за свабоду і змагацца супраць Лукашэнкі гэта адно і тое ж. Бо пагроза свабодзе ёсць Лукашэнка. Першая прычына ўсіх праблем беларусаў гэта Лукашэнка. Першая прычына таго, што Беларусь цягнута ў вайну, гэта Лукашэнка. І калі мы хочам усе гэтыя крызісы вырашыць, нам трэба змагацца з Лукашэнкам, так ці інакш. Але натуральна, што для публічнай камунікацыі можам казаць, што змагацца за свабоду. Але адно не выключае іншае, яно ўзаемазвязана. Ці шкодзяць заявы? Я думаю, што Марыя, яна пакуль не разумее, як пабудаваныя працэсы. Не разумее, як прымаюцца санкцыі. Напрыклад, я там чытаў яе, што трэба здымаць санкцыі з медыцыны. Але праблема, што на медыцыну няма санкцыяў.
санкцыі это контрсанкцыі, які рэжым увёў, забароны на імпарт лекаў, напрыклад, ці тавараў харчавання з асобных краінаў. Это лукашэнкаўскія санкцыі. Так і тут адрасатам павінен быць не Еўразвяз, а адрасатам павінен быць Лукашенко, які якраз уводзіць балючыя санкцыі, якія б'юць па беларусах. А Еўразвяз якраз уводзіць санкцыі, якія б'юць па ваенных прадпрыемствах, па банках, не даючы зарабляць чыноўнікам і рэжыму маржу на гэтым. На санкцыі на калій гэта менавіта б'е па маржы. Маржа, напрыклад, з транзітам і без, яна адрозніваецца на сотні мільёнаў еўра. Ці будзе, напрыклад, праз Літву транзіт калію ці не, это грошы, якія ідуць канкрэтна не на сацыяльныя праграмы, а на падтрыманне сілавой структуры, у тым ліку на разбудову ваеннай інфраструктуры і ВПК, каб забяспечваць Расею. Яны проста інвестуюць больш у новы завод дронаў там ці снарадаў для расійскай арміі. Вось гэтага разумення няма. Я думаю, яшчэ адна памылка, што няма дыялогу з Лукашэнкам. Таксама штучная дыхатамія, штучны раздзел. Гэтая сувязь, камунікацыя паміж Еўразвязам нон-стоп працягваецца. Апошні год вельмі інтэнсіўна. Працуюць амбасады ў Менску, амаль усе сустракаюцца з міністэрствам. Секретаў учора сказаў, што у нас інтэнсіфікаваўся дыялог па ўсіх напрамках з рознымі краінамі. Гэты дыялог ён ёсць. Праблема, што ён упіраецца падчас сустрэчы тое, што калі Лукашэнку прапаноўваюць павестку еўрапейцы, давайте пагаворым пра вызваленне палітвязняў. Лукашенко кажа: не, мы хочам дыялогу толькі пра не ўнутраныя справы Беларусі. Лукашенко не хоча размаўляць пра тое, што найбольш важнае Еўразвязу і што найбольш важнае нам: вайну і палітвязняў і рэпрэсіі. А з амерыканцамі іншая гісторыя, таму што амерыканцаў і Трампа Лукашенко баіцца. Ён разумее, што могуць быць наступствы. Ён разумее, што можа атрымаць таксама нейкую морквачку. Але ў выпадку з асобнымі еўрапейскімі дзяржавамі няма такого страху. У Лукашэнкі наадварот адчуванне, што Еўропа слабая, яе можна паламаць, раздзяліць, раскалоць, надурыць мазгі тым, хто недаўна прыйшоў да ўлады. І ён вось на гэтым гуляе і сеяць у прасторы такія штучныя дыхатаміі. Паліце, што з ваенкай. Ён кажа: гэта не мы эскалюем, гэта Украіна эскалюе, хоча нас напасці. Гэта не мы не хочам дыялогу, это Еўразвяз не хоча дыялогу. Каб з хворай на здаровую галаву перакласці віну, што гэта, аказваецца, усе вінаватыя, а не рэжым. А рэжым добренькі, пухнаты ў белым паліто, ён тут хоча міру і ўсіх вызваліць, а яму тут не дае Еўразвяз вызваліць палітвязняў. Это вось яны спрабуюць стварыць такі штучны імідж і абвінаваціць Еўразвяз. Хаця Еўразвяз, як ніхто больш, зрабіў і для Беларусі, і для захавання беларушчыны, і для падтрымання беларускага пытання на міжнародным парадку дня, і для того, каб сітуацыя ў Беларусі пачала мяняцца і палітвязні пачалі выходзіць на волю. Про палітвязняў вельмі насцярожыла спачатку сам факт таго, што нешта адклалася паездка чарговая Джона Коула ў Мінск, а тут яшчэ напалохаў нас у панядзелак Аркадзій Мошас, які прагназуе, што Трамп страціў цікавасць да вось гэтых перамоваў з Лукашэнкам, не бачыць хуткага і бігдзілаўскага выніку ад гэтага, і таму можа Коул увогуле і не прыедзе больш у Мінск, сказаў Аркадзій Мошас. Што здарылася, якая ёсць інфармацыя? Я думаю, што працэс працягнецца, і амерыканцы займаюцца актыўна, яны ведаюць, што робяць, яны маюць план, па якім працуюць. Мы бачылі, што і быў прыезд пратэстанцкага пастара і жонкі Коула, таксама Менскі, я памятаю, што пытанне палітвязняў таксама падымалася. Тыя людзі, якія застаюцца за кратамі, павінны быць вызваленыя, і гэта было патрабаванне Трампа. Вось, і я думаю, што гэта тое, дзе яны якраз могуць дасягнуць поспеху. Паглядзім калі, але я спадзяюся, што это будзе ў найбліжэйшым часе. Працяг гэтай размовы не публічныя працягваюцца ўвесь гэты час, усе гэтыя тыдні і месяцы. Я ведаю, як цяжка чакаць там родных сяброў з турмаў, але я думаю, што гэтая справа, гэты працэс, ён пойдзе далей. Наколькі ўсё ж такі і ў самім еўразвязе можа быць цікавасць да беларускага пытання, да беларускай тэмы змяншаецца, не змяншаецца. Колькі часу таму мы чулі ад Павла Латушкі, што разглядаецца пытанне аб скарачэнні падтрымкі з боку там Еўрасаюза да пэўных там праграмаў беларускага накірунку. Зараз іншыя хвалююць праблемы набліжэння вайны. Вот эта тэма таксама как бы прасоўваецца. Якія ўражанні, якія там меседжы ідуць ад палітыкаў заходніх, калі вы з імі сустракаецеся?
Цікавасць да Беларусі не змяншаецца, а вось апошні і візіт Ціханаўскай да Зеленскага і заявы Украіны па Беларусі, яны якраз увагу дапамагаюць прыцягнуць. Таму што людзі разумеюць, што сітуацыя ў Беларусі это не толькі пытанне палітвязняў, это пытанне бяспекі і магчымай эскалацыі, і гэта хвалюе нашмат больш дзяржаваў, чым толькі нашых суседзяў альбо толькі тых, хто займаецца правамі чалавека, фокусуецца на правах чалавека. Таму мы не бачым, наадварот бачым, што развяз вельмі актыўна ўдзельнічае, у яго каштоўнасная прынцыповая пазіцыя, еўразвязу выгадна, каб Беларусі адбыліся сістэмныя змены, таму што, бачыце, можна выпусціць 100 чалавек, але калі потым саджаюць новых, то эфект гэта не абнуляецца, але да, нехта выйшаў, некага пасадзілі, але нехта ж выйшаў. Можна бачыць у гэтым шклянку на палову поўную, само сабой. Але проста калі гэта не зрабіць сістэмнай зменай, што няма рэпрэсіяў, няма новых арыштаў, то яно проста будзе бясконцым такім зачарваным колам, і людзі будуць працягваць ужо жыць у страху. А ў выніку скончацца потым інструменты уласна ціску, які можна карыстаць для вызвалення людзей. Нам трэба падтрымліваць цікавасць да Беларусі, паказваць, што беларусы змагаюцца. Калі мы пакажам, што мы ўжо склалі лапкі, капітулявалі, і Лукашенко не такі ўжо кепскі, як некаторыя тут эксперты выступаюць, маўляў, бароніць незалежнасць Лукашенка, аказваецца, у нас, то пытанне будзе у замежнікаў, еўрапейцаў, а навошта нам вам дапамагаць, калі вы падтрымліваеце гэтага тырана? Ось, як толькі мы пакажам, што мы перасталі змагацца, мы перастанем быць цікавыя, як нацыя, як народ. Тады, але і Лукашенко не стане цікавым ад гэтага. Адбудзе такая туркменізацыя Беларусі. Ёсць палітвязні, ёсць тэрор, апошнія месцы ў сусветным спісе свабоды слова, але ніхто не гаворыць пра Туркменістан. Праўда? Таталітарную краіну. Вось мы можам стаць такім Туркменістанам. А мы гэта хочам? Мы не. Мы хочам вярнуцца дадому? Так. І вось нам трэба таму думаць пра доўгатэрміновую перспектыву. І ставіць высока мэты, але быць рэалістычнымі таксама. Мэты павінны быць далёкасяжныя, але крокі могуць быць паступовыя. І мне здаецца, мы за апошнія год мы зрабілі шмат крокаў наперад. І з вызваленнем людзей, і вярнулася ўвага да Беларусі, і з Украінай адбылася такая нереальная змена, так, у адносінах. Вось таму я думаю, што не губляць цярплівасці, працаваць сістэмна, падтрымліваць адно аднаго, не таксічыць, таму што гэты токсік нікому не дапамагае. Я думаю, у нас ёсць у беларусаў ва ўсіх шмат чым мы можам ганарыцца, што нягледзячы на ўсё, мы выстаялі і працягваем рухацца. Я так разумею, у тебя абмежаванне по часу, таму, на жаль, мы развітваемся, но але спадзяюся, што ўсё ж таки бліжэйшым нейкім часам знойдзе Франак магчымасць завітаць нас яшчэ ў студыю, і мы працягнем гэтую размову. Першы дарадца Святланы Ціханаўскай, Франак Вячорка, быў у нас у студыі. Дзякую ўсім, подписывайтеся на канал Еўрарадыё. До сустрэчы, жыве Беларусь.